Сапраўдны майстар скрытнага нападу, сціплыя памеры якога кампенсуюцца спрытам і бесстрашнасцю. Свае подвиги ў паляванню атрымаў званне аднаго з самых паспяховых драпежнікаў планеты, але сурова ўмоў паселення дыктуюць свае законы і выжыту не проста гэтак прыстасоўнаму паляўнічаму. Прывітанне, сябры, вы на канале Час з карысцю і герой сённяшняга выпуску чарананогая котка. Чарананогая котка з'яўляецца самай маленькай сярод усіх праснікоў кацінак Афрыкі. Даўжыня яе цела без уліку адносна кароткага хваста не превышае паловы метра, а сярэдняя маса менш за 2 кг. Ва ўсім свеце ледзь больш сціплым памерамі валодае той рыбкай, якая жыве ў Азіі, і ржавая котка. Здавалось бы, гэтак мініатюрнаму драпежніку не проста выжыць па суседстве з велізарнымі. Менавіта за рахунак памераў чараногая котка не прыцягвае лішняй